Журналісты беларускага расследніцкага цэнтру разам з беларускай рэдакцыяй радыё Свабода і украінскім выданнем «Схемы» вызначылі месцазнаходжанне расійскага фільтрацыйнага лагеру ў Беларусі. Ён быў у горадзе Нароўля на Гомельшчыне за 40 кіламетраў ад украінскай мяжы на пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну ў 22-м годзе. І пра гэты лагер мы пагутарым сёння ў праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І з намі на сувязі кіраўнік беларускага расследніцкага цэнтру Станіслав Івашкевіч. Станіслав, добрый дзень, дзякуй, што знайшлі час пагутарыць. Вітаю. Станіслав, інфармацыя пра тое, што ў Нароўлі ёсць расійскі фільтрацыйны лагер, была і раней, але не ўдавалася вызначыць, дзе менавіта. І вось як вам удалося гэта вызначыць дакладна? Мы прааналізавалі супольна з журналістам-расследнікам Радыё Свабода і супольна з партнёрамі са схемаў. Прааналізавалі спачатку спадарожнікавыя здымкі Нароўлі і паглядзелі, дзе там былі скапленні расійскай тэхнікі. Пасля гэтага, іх было некалькі, іх там было шмат на той момант, і было многа будынкаў, якія былі падобныя адзін на другі, але нам удалося зрабіць яшчэ дзве рэчы. Мы паглядзелі, якая цывільная тэхніка стаяла каля будынкаў. І таксама мы ўбачылі ў адным з сюжэтаў расійскай тэлевізіі тое, як яны паказваюць аднаго з палонных, пра якіх мы ведалі, што яны там былі. І супаставіўшы гэта, а таксама уласнікаў машынаў, якія стаялі ў раёне скаплення этой тэхнікі, уласнік гэта было прадпрыемства беларускае дзяржаўнае Прыпяцкі альянс аграпрадпрыемства. Мы звузілі кола настолькі, што нам удалося паказаць некалькі будынкаў тым, хто там пабываў, і яны пазналі паводле некаторых пазнавальных момантаў, пазналі адзін канкрэтны будынак. Я толькі дадам, што ўсё расследаванне можна прачытаць альбо на сайце беларускага расследніцкага цэнтру, яно будзе і на сайце Свабоды, свабода.орг, так што вы можаце азнаёміцца з гэтым расследаваннем. Станіслав, што вядома пра гэтае прадпрыемства Прыпяцкі альянс? Само прадпрыемства нічым не выбітнае. Это мясцовае дзяржаўнае аграпрадпрыемства. Можа быць, можна назваць выбітным тое, што кіраўніком выканкаму горада Нароўля з'яўляецца былы вайсковец, які служыў у ахове Александра Лукашэнкі. Мы не ведаем, наколькі выпадковым было тое, што менавіта у ягоным гарадку былі размешчаныя расійскія вайскоўцы, але в прынцыпе мы ведаем, што Беларусь дала ў карыстанне расійскім вайскоўцам істотную памежную зону падчас першых месяцаў поўнамаштабнага ўварвання. І можна сказаць, што гэта адзін з дзяржаўных будынкаў, якім выдзелілі. Самае галоўнае, што можна сказаць, што это дзяржаўнае прадпрыемства і это дзяржаўны будынак. Я ведаю, што вы спрабавалі звязвацца і з кіраўніцтвам прадпрыемства, і з кіраўніцтвам выканкаму. Ці атрымалі вы там нейкія адказы? Не, нас перасылалі знізу ўверх, і калі мы дабраліся да верху, вось уласна да кіраўніка выканкаму, нехта падняў трубку па ягоным нумары, але сказаў, што гэта не я. Дакладней, сказаў, што вы не туды патрапілі. Ну і мы звярнуліся да прэсавай сакратаркі Александра Лукашэнкі Наталі Эйсмонт, якая не падняла трубку. Скажыце, ці вядома са сведчанняў людзей, якія былі ў лагеры, ці мелі дачыненне ўвогуле беларускія мясцовыя ўлады да дзеяння лагеру, ці ён цалкам аўтаномна пад кіраўніцтвам расійскіх вайскоўцаў дзейнічаў? Значыць, калі мы кажам пра катаванні канкрэтныя, якім падвяргаліся там людзі, я думаю, пра гэта яшчэ паговорым, пра нюансы гэтых катаванняў, то яны называлі толькі расейцаў, не беларусаў. Але беларускія памежнікі, яны з імі іх бачылі і з імі размаўлялі, калі іх перапраўлялі праз Украіну з Беларусі. Яны бачылі, каго перавозяць. І вся беларуская інфраструктура дзяржаўная была накіраваная на абслугоўванне гэтага, в прынцыпе, расійскага вайсковага лагеру і канкрэтна гэтага будынка з фільтрацыйным пунктам у прыватнасці. Калі мы говорим про фільтрацыйны лагер, ці я правильно разумею, што людзей туды прывозілі і потым іх размяркоўвалі, і большасць з іх вывозілі
на тэрыторыю Расіі праз некаторы час. Менавіта так, значыць, іх адразу раздзялялі на ваеннапалонных, то бок камбатантаў, і цывільных, якіх яны падазравалі ў тым, што яны наводчыкі ці вайскоўцы ЗСУ у цывільным. І калі вось паводле аповедаў вайскоўцы, ім было параўнаўча лягчэй у тым плане, што іх ёсць абмежаваная колькасць таго, чаго ад іх хацелі даведвацца, і іх далей адпраўлялі ў палон у Расію. То з цывільных спрабавалі выбіць прызнанне пра тое, што яны супрацоўнічаюць з ЗСУ. Ну, як я не ведаю, як там партызанаў ці ў сярэднявеччы, взяли чалавека, і адзіны доказ таго, адзінае, што ўводзіць на яго падазрэнне, это просто тое, што ён ёсць, тое, што ён мужчынскага полу. Дарэчы, у тым ліку мы як мінімум аднаго непаўнагадовага знайшлі, і далей просто іх катавалі днямі, выбіваючы з іх нейкае такого штату прызнання. Уся сказаў пра непаўнагадовага, яго разам з братам узялі, і які праходзіў тэрміновую службу калісьці ў ЗСО, ну і вось іх абодвух катавалі, яго як непаўнагадовага перадалі потым беларускім уладам, якія перадалі яго украінскаму боку, а ягоны брат паехаў далей у Расію ў палон. А ці шмат сведчанняў, што туды прывозілі менавіта цывільных асобаў? Бо, наколькі я разумею, паводле Жэнеўскай канвенцыі цывільных асобаў нельга вывозіць з тэрыторыі дзяржавы. Гэта парушэнне, так бы мовіць, правілаў вядзення вайны. Як мінімум істотная колькасць. То бок нам не ўдалося ацаніць маштаб гэтага ўсяго, але мы ведаем тое, што лагер гэта існаваў 3 з лішкам месяцы, і на працягу гэтага нам удалося паразмаўляць з рознымі людзьмі з розных партый, з рознымі цывільнымі людзьмі з розных цывільных партый, якія туды перапраўлялі. Таму мы можам казаць, што гэта быў, іх не уводзілі просто так цивильных в такі татарскі палон, каб потым рассяліць на землях Расіі. Іх у вайскоўцаў была мэта падазрення, што яны могуць дапамагаць ЗСУ, але наколькі мы разумеем, гэтае падазрэнне заключалася просто ў тым, што яны былі мужчыны прызыўнога ўзросту. Вы сказалі пра нейкую істотную лічбу, а істотная лічба гэта дзясяткі, сотні, тысячы? Гэта дакладна дзесяткі альбо больш. То бок істотна это значыць, што гэта не адзінкі. Мы, як я сказаў, мы пагаварылі з крыху менш чым дзесяткам людзей, з бальшыня якіх была з розных партый. Калі гаварыць пра стаўленне да людзей, якія траплялі ў гэты фільтрацыйны лагер, вы ўжо сказалі, што з цывільнымі абыходзіліся горш, чым з военнапалоннымі. Гэта сведчанні і саміх цывільных, і военнапалонных, я так разумею, правильно? Так, гэта сведчанне военнапалонных, таму што яны маглі параўнаць, цывільныя не маглі параўнаць, як з імі абыходзіцца ў параўнанні з вайскоўцамі. І гэтых людзей цывільных вы таксама апытвалі. Што вас найбольш уразіла ў іх расповедах? Па-першае, уразіў сам факт таго, што сярод іх быў непаўнагадовы. А па-другое... А калі мы гаворым непаўнагадовы, колькі гадоў было яму на той момант? Яму было 17. 17, то бок, быў вонкам падобны на мужчыну прызыўнага ўзросту, верагодна, таму яго і захапілі. Ну і другое так, гэта было даволі дзіўна чуць, што тое, што іх просто білі, таму што не тыя, хто білі, не ведалі, што канкрэтна яны хочуць пачуць, таму што яны ж не ведалі, ці яны сапраўды супрацоўнічаюць з ЗСУ, ці не. Яны іх просто білі, каб пры дапамозе катаванняў выбіць нешта. Не самі тых, каго білі, не ведалі, што ад іх хочуць, і адпаведна из-за этого і атрымліваўся такі працэс працяглага катавання без разумення, для чаго і калі ён скончыцца. Ці магчыма, што вось все гэта адбывалася ў нараўлянскім фільтрацыйным лагеры без ведама улады Беларусі на вышэйшым узроўні?
Гэта вельмі цяжка сабе уявіць, улічваючы, в сэнсе, што яны маглі ведаць пра тое, што там размяшчаюцца расійскія войскі, але, маўляў, маглі не ведаць пра канкрэтна фільтрацыйны лагер. Ну, гэта наўрад ці. Па-першае, таму што гэтыя цывільныя, яны перамаўляліся з памежнікамі, калі іх завозілі. Па-другое, некаторых з іх перадавалі ў рукі беларускіх памежнікаў, калі іх, ну, некаторых мы ведаем пра аднаго. Магчыма, былі іншыя, гэтага непаўнагадовага, якое перадалі ў рукі беларускіх памежнікаў, калі яго вывозілі. Но адкуль ён яшчэ мог узяцца на тэрыторыі расійскай базы, цяжка сабе ўявіць, што беларускія спецслужбы не інфармавалі найвышэйшыя беларускія ўлады аб такім вельмі істотным нюансе таго, што адбываецца, таму што адна справа, что была предоставлена территория для полномасштабного ворвания. Другая справа, что была предоставлена территория для самолетов. Але тое, что была предоставлена территория для примусового вывозу цивильного насельніцтва, гэта ставіць адказнасць найвышэйшых беларускіх уладаў на зусім іншы ўзровень. Як падаецца нам і экспертаў, якіх мы апыталі. Таму наўрад ці такі істотны нюанс быў бы схаваны, тым болей з улікам таго, што чалавек, які быў адказны за абслугоўванне там расійскіх войскаў, ну, як у сваёй якасці як старшыня абкаму мясцовы, быў ветэран службы бяспекі Александра Лукашэнкі. Тады, сыходзячы з таго, што вы толькі што сказалі, я разумею, што для гэтага расследавання вы таксама кансультаваліся з юрыстамі. Якімі могуць быць наступствы вашага расследавання для ўладаў Беларусі? Ну, як мінімум, гэта падпадае пад парушэнне міжнароднай канвенцыі аб незаконным перамяшчэнні людзей. І гэта першае, это тое, чаго дагэтуль не было, і гэта міжнародна пераследуецца. Это тое, што мы ведаем дакладна. Якія яшчэ могуць быць дадатковыя абвінавачанні і наступствы, застаецца пачакаць і убачыць. Ці да вас хтосьці ўжо звяртаўся наконт вашага расследавання, каб ўзяць матэрыялы вашага расследавання і, магчыма, даць некую юрыдычную хаду ім? На момант нашай з вами размовы расследаванне яшчэ не было абнародавана. У вас ёсць інсайт, дзякуючы таму, што у тым ліку журналіст Радыё Свабода удзельнічаў у гэтым расследаванні. Таму на гэтым этапе пакуль што не. Ну, пра гэта ведаюць украінскія эксперты, з якімі мы кансультаваліся, і юрысты, з якімі мы кансультаваліся. І, в прынцыпе, гэта тое, чым зброя журналіста і абмяжоўваецца. Гэта не толькі абнародаваць, але і ўзяць журналісцкі запыт, даслаць журналісцкі запыт тым людзям, якім важна пра гэта ведаць, каб яны пракаментавалі, но пакуль што зваротнай сувязі по канкрэтнаму дзеянню у нас яшчэ не было. Я думаю, гэта можа ў тым ліку залежыць ад таго, які будзе розгалас ад публікацыі. Станіслаў, напрыканцы нашай размовы я б хацеў, каб вы, можа быць, пераказалі тыя сведчанні людзей, якія былі ў гэтым лагеры, якія вас найбольш уразілі, калі вы глядзелі гэта расследаванне? Ну, як я ўжо сказаў, сведчанні, якія найбольш уразілі, гэта былі сведчанні вось гэтага непаўнагадовага хлопца, якога, окей, у выніку адпусцілі, таму што ён непаўнагадовы, але перад гэтым катавалі нароўні з астатнімі. Ягонага брата яшчэ, пакуль ён яго бачыў, збівалі так, што моцна збівалі па рэбрах, у яго было ўражанне, што ў яго зламаныя рэбры. Здзівіла, ну, вось такая не проста жорсткасць, а жорсткасць нейкая бясконцая, нейкая з такой прыкметай сярэднявечча, калі вось катаванне было сродкам не проста допыту, каб нейкую сваю гіпотэзу пацвердзіць, а проста пачаткам размовы, каб даведацца, што бы то ні было. Катаваць, пакуль з чалавека нешта не вылезе. Я з гэтым дагэтуль не сутыкаўся, хаця мы все памятаем 2020 год, але мне падаецца, што нават і у выпадку Беларусі мы не бачылі такога, калі людзей проста пачыналі
катаваць до той поры, пакуль яны хоць у нечым не прызнаюцца. Я не помню, прынамсі, шмат такіх сведчанняў. А ці вядома, хто былі гэтыя людзі, якія катавалі? Менавіта, калі мы гаворым расійскія вайскоўцы, ці ёсць нейкая канкрэтыка пра гэтых людзей? Я не кажу абавязкова пра імёны, але хаця б, што гэта былі за падраздзяленні, які род расійскіх войскаў? На гэтым этапе не. Розныя падраздзяленні стаялі на той момант у нароўлі, і няма ў нас дастаткова сведчанняў, каб больш на карысць аднаго ці іншага. Але мы спадзяемся, што вельмі часта пасля публікацыі расследаванняў, і мы запрашаем тых, хто гэта глядзіць, калі у вас ёсць нейкая інфармацыя, звяртацца з далейшымі наводкамі для таго, каб пашырыць кола ідэнтыфікаваных удзельнікаў гэтага працэсу. Станіслав, наколькі я разумею, некалькі дзён таму выйшла яшчэ одно расследаванне беларускага расследніцкага цэнтру, і там вы паказалі, як з дапамогай рэжыму Лукашэнкі Расія абыходзіць санкцыі і атрымоўвае самыя новыя электронныя кампаненты, якія выкарыстоўвае ў сваёй зброі. Ці маглі б вы нешта падрабязней расказаць пра гэтае расследаванне? Так. У выніку гэтага расследавання нам удалося знайсці агулам паставак мікрачыпаў з Беларусі ў Расію на больш за 120 мільёнаў долараў ад пачатку вайны, што робіць Беларусь найбуйнейшым дастаўцаў мікрачыпаў ў Расію сярод краінаў ЕАЭС. З іх нам удалося выдзеліць сэмпл коштам 400 тысяч долараў, якія дакладна амерыканскія ці заходнееўрапейскага паходжання, альбо з Японіі. То бок іх забаронена пастаўляць не толькі ў Расію, але і ў Беларусь. Таму пры экспарце з Беларусі ў Расію іхнае паходжанне указваецца вельмі рэдка, але паводле розных ускосных прыкметаў, назвах мадэляў, перадусім і несупадзеннях, напрыклад, назвы мадэлі з TX, значыць, з 12-мясцовым кодам, гэта вядома, што это так маркіруюць свае мадэлі Texas Instruments. Але тое, што паказана паходжанне краіны Малайзіі, дзе няма заводаў Texas Instruments, сведчыць пра тое, што гэта хутчэй за ўсё абыход санкцый. Вот такімі наводкамі мы карыстаемся, перабіраючы эту мікрасхему за мікрасхемай. Таму з тое, што і 120 мільёнаў долараў, 400 тысяч толькі мы апазналі як заходнія мікрасхемы, гэта можна сказаць, што гэта сэмпл, таму што, напрыклад, да адной кампаніі, у якой мы знайшлі на некалькі тысяч долараў толькі гэтых паставак, это некалькі тысяч мікрасхем, Алекс Віт, звязаная з Віктарам Шэйманам. Я могу пералічыць гульцоў, там ёсць цікавыя і старыя знаёмыя, і новыя гульцы. Мы звярнуліся да іх па такую пастаўку, якую нам удалося ідэнтыфікаваць як заходнееўрапейскую ці амерыканскую, на што яны сказалі, што яны за яе не возьмуцца, таму што гэта ўсяго толькі такая коробка, іх цікавяць замовы ад фуры. А як увогуле так атрымоўваецца, што нібыта дзейнічаюць санкцыі, нібыта гэтыя мікрасхемы нельга пастаўляць не толькі ў Расію і Беларусь, і тым не менш заходнія кампаніі неяк пастаўлялі гэтыя мікрасхемы? Як яны траплялі? Ці ведалі самі заходнія кампаніі, каму яны гэта прадаюць? Не толькі пастаўлялі, але і працягваюць пастаўляць, то бок нашы апошнія пастаўкі, яны літаральна там прыблізна месячнай даўніны. Ёсць два асноўныя спосабы абыходу санкцый. Першы – гэта пастаўкі праз трэцюю краіну. Яны пастаўляюць Кітаю, мовна кажучы, альбо в Малайзіі, альбо В'етнаму, і адтуль яны пастаўляюцца ў Расію або Беларусь. І другая вялізная схема, адна з дзвюх галоўных, гэта так званы перарваны транзіт. Калі уявім сабе, што в'язджае фура з Польшчы ў Беларусь з забароненым санкцыйным грузам мікрасхем, польскія памежнікі кажуць: стойце, нельга везці ў Беларусь. На што ім кажу: не-не-не, мы не ў Беларусь везем, мы везем праз Беларусь у Казахстан альбо ў В'етнам. Ну і вельмі часта это апынаецца хлуснёй, і на самай справе мікрасхемы, як толькі яны перасякаюць мяжу, яны, значыць, ужо нават не пры перасячэнні мяжы,
а прайшоўшы польскіх памежнікаў, беларускім памежнікам яны ўжо паказваюць іншы пакет дакументаў, тому што нават з улікам абыходу санкцый ім жа самім трэба весці улік унутры Беларусі, паказваюць уже іншы пакет дакументаў, у якім уласна ёсць імпорт. І вось гэта другая схема, перарваны транзіт. На ёй вельмі істотна зарабляюць беларускія ўлады, людзі да іх набліжаныя. Таму што дзякуючы геаграфічнаму становішчу Беларусі. Таму што калі, напрыклад, праз Кітай імпартаваць, Расіі няма сэнсу атрымліваць мікрасхемы з Еўразвязу праз Кітай, потым Беларусь, а потым Расія. Ну, залежна ад схемы, таму што там бывае, што Беларусь пастаўляе таксама крышачку узбуйненыя напаўфабрыкаты, але асноўная схема, на якой зараз зарабляе Беларусь, гэта вось гэты перарваны транзіт. І варта, дарэчы, заўважыць, што па выніках 23-го года у Беларусі быў рэкордны ў гісторыі экспорт і рэкордны ў гісторыі імпорт пасля 2011 і 2012 году вось на трэцім месцы. 11-12 год, калі мы гэта бачылі падобную схему, то калі Беларусь стала раптам вакном для істотнай часткі расійскіх нафтапрадуктаў, вось гэта схема растваральнікі-разбаўляльнікі, калі яны ішлі праз Беларусь, рэгістраваліся як беларускі экспорт і адначасова вялізны такі беларускі імпорт. Ну і істотная доля ўсё ж таки асядала часткова у Беларусі, а часткова, як показала одно из наших расследаванняў у мінулым, на офшорных рахунках тых, хто зараз пад санкцыямі, як гаманцы Александра Лукашенко. У нас, дарэчы, будзе працяг яшчэ гэтай тэмы, дзе мы пакажам удзел у гэтым высокапастаўленых еўрапейскіх чыноўнікаў. Але зараз мы бачым так, што Беларусь істотна зарабляе на вось гэтым перарваным транзіце, і еўрапейскія ўлады чамусьці дагэтуль, забараняючы пастаўку ў Беларусі Расію, не забараняюць, в прынцыпе, ўезд туды. Станіслав, вы ўжо сказалі, што журналісты все, што могуць, гэта якраз апублікаваць, знайсці нейкія матэрыялы, апублікаваць іх. Але вось наконт гэтага расследавання ці была ўжо нейкая цікаўнасць, тым больш, што вы кажаце, што еўрапейскія чыноўнікі маюць дачынення да гэтых схемаў? Еўрапейскія чыноўнікі, я удакладню, што высокапастаўленыя чыноўнікі адной еўрапейскай краіны, якія мелі дачыненне да схемы з растваральнікамі-разбаўляльнікамі. Я удакладню. Што тычыцца санкцыяў, то мы бачым апошнім часам даволі актыўную рэакцыю еўрапейскіх чыноўнікаў, тым болей, што мы дасылаем ім запыт на прадмет таго, што яны скажуць, і мы чакаем, што на працягу якога-небудзь паўгода нейкі эфект ад этого будзе, таму што тут варта прызнаць, што калі раней мы 20-21 год мы рабілі нібыта в пустоту гэтыя расследаванні, яны ігнараваліся, у 22-м на іх пачалі рэагаваць, 23-й, вот зараз асабліва 24-й, гэта калі гэтая рэакцыя адбываецца вельмі хутка, не толькі з-за таго, што нашы партнёры ў расследавання пачалі проста самі чыноўнікі заўважаць, але стварылася многа міжнародных экспертных групаў, в тым ліку і прадстаўнікі беларускай апазіцыі, Павел Латушка, Светлана Ціхановская, долбілі вельмі доўга, і все гэтыя супольныя высілкі прывялі да таго, што ёсць кансэнсус паміж асноўнымі гульцамі ў еўразвязе аб неабходнасці прымаць больш хуткія меры, і можам спадзявацца, што гэтае акурат такі расследаванне цягам нейкіх полугода, некалькіх месяцаў вынікі прынясе. Дзякуй вялікі за гутарку. Я нагадаю, што нашым суразмоўцам быў Станіслав Івашкевіч, кіраўнік беларускага расследніцкага цэнтру. Гэтае расследаванне пра фільтрацыйны расійскі лагер у Нароўлі правялі разам беларускі расследніцкі цэнтр, беларуская рэдакцыя Радыё Свабода і украінскае выданне «Схемы». Яго можна прачытаць альбо на сайце БРЦ, альбо на нашым сайце свабода.орг. І таксама вы можете там пабачыць на абодвух гэтых сайтах расследаванне пра тое, як заходнія мікрасхемы траплялі ў Расію і трапляюць дагэтуль у Расію праз Беларусь і выкарыстоўваюцца Расіяй у вайне. Гэта была праграма «Пік свабоды». З вами быў Алексей Знаткевич. Заставайцеся са свабодай.